меня. А ты только поломаешь, отдай мне. Давай, кто перетягнет. Ну давай. Джимми! Ача! Ой, Джимми! ох, Ача! Няня Полинка, это ты? Это я, не познали? Полинка, не Полинка, забры на месте. Тёма, ходи со мной. Будем глядеть, и наша это нянечка. Ну что, я ваша няня Полинка? Ты наша Полинка. Только некая незвычайная. Незвичайне? Просто я рихтуюся до подорожжя. А куды? Возьми нас с собой. Вас? Ну, я ведаю, вам яшчэ падрыхтавацца трэба. Мы подрахтуемся. Ты только скажи, куда мы отправляемся. У Індыю. Ух ты, это ж далеко. Ага, толькі спачатку прапаную вам вывучыць індыйскія традыцыі, бо выхаваныя госці краіны павінны ведаць асноўныя традыцыі. Няня Полинка, а нам придется так само такие строи нарожаться. Вядома, у Індыі вельмі любяць усё яркае і зручнае для танцу. А я люблю танцевать хип-хоп. Хип-хоп, хип-хоп, хип-хоп. Здорава ў цябе атрымліваецца, але з Індыі гэты танец нічога агульнага не мае. Полинка, а нам так само треба пэцкаць свае тварыкі? Калі вы пра маю чырвоную кропку на ілбе, дык яе носяць толькі жанчыны Індыі. А хлопчикам такую не трэба маляваць. Можна не маляваць, але хлопчыкам абавязкова трэба насіць шалму. О, пригожая шапочка. А нам так само придется носить столько бронзолетов. Індыйскія дзяўчынкі і хлопчыкі вельмі любяць упрыгажэнні. І чым больш, тым лепш. А частоваться по индийских традициях мы будем? Вось гэта самая прыемная частка нашага падарожжа. У Індыі любяць смачна паесці. Яшчэ як, і ўсе стравы такія смачныя. А може одразу з чого-небудь солодкого і почать? Я не супраць. Ой, толькі давайте паўторым, у якой лапе відэлек трымаць, а у якой лыжку. Правильно, а то и переоблытаем усё, и господары подумают, что мы неветливые гости. Ручкі і лапкі мы можам памыць, а вось пра відэльцы трэба забыцца. Гэта чаму? Там інакш іх трымаюць. А іх там зусім не трымаюць. І дзеці, і дарослыя усё ядуць рукамі. Быть такого не может. Можа. Спачатку мы пачастуемся, а потым на сваіх далоньках намалюем самыя складаныя ўзоры. Навошта? Хіба можна на руках маляваць? У Індыі можна. А яшчэ ў гэтай краіне ўвесь час танцуюць. Ой, мне уже хочется у Индию. Хутчэй бы отправиться. А яшчэ Індыя гэта радзіма йогаў. Вы ведаеце, хто гэта такі? А тыя, хто сядае, складае рукі каля грудзей і гаворыць вось так. А яшчэ я ведаю, што йогі ўмеюць хадзіць голымі нагамі па шкле ці спаць на цвіках. О, не-не-не, тады я у йоги не записываюсь. Па цвіках мы можам не хадзіць, а вось стаяць на галаве гэта прасцей простага. Ух ты! Вось гэта пераварот. Ну што, не перадумалі яшчэ ў Індыю адпраўляцца? Я пакуль што падумаю. Ці будзе зручна глядзець мультики, калі сядзець да гары нагамі. Не, давайте мультики дома паглядзім, седзячы на зручных канапах. А я лежачы люблю глядзець. Давайте тады глядзець мультик, як каму зручна, а індыйскія традыцыі мы яшчэ павучым. Па руках? Па лапах. Тады давайте глядзець. Ой, ну а зараз самы час мыць ручкі, тварыкі, чысціць зубкі. А спаць мы будзем па-індыйску? Гэта як каму хочацца, галоўнае своечасова легчы ў ложачкі. А хто раней спаць ляжа, той больш сноў убачыць. Ну тады я пабег. Падарожжа ў снах. Дабраныч, сябры. Пакуль. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы.
свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.